А пачынаем выданне з апошніх звестак аб знікненні чальца фонду спартовай салідарнасці Анатоля Котава, з якім прапала сувязь пасля ягонага прыбыцця ў Турцыю. Паводле інфармагенцтва ІХА, ён прылецеў у Стамбул з Варшавы 21 жніўня і ў той жа дзень пакінуў Турэччыну праз марскі памежны пераход Трабзон, што ў Чорным моры. Вестак ад Анатоля Котава не было цягам тыдня. На сувязь з роднымі ён апошні раз выходзіў у мінулы чацвер а 21:30 польскага часу. Котаў былы генеральны сакратар Нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі і былы працаўнік адміністрацыі прэзідэнта. Пасля пратэстаў 2020-го ён з'ехаў у Польшчу, дзе займаўся актыўнай дзейнасцю. Апошнім часам Котам кіраваў міжнародным дэпартаментам беларускага фонду спартовай салідарнасці. Чым гэтае знікненне адрозніваецца ад выпадку Анжэлікі Мельнікавай, сувязі з якой калегі таксама не маюць амаль паўгода. Абмяркуем у студыі Белсат з юрыстам Алесем Міхалевічам літаральна праз 20 хвілінаў. І да іншых тэмаў чарговае шоу ад Лукашэнкі. Гэтым разам публічны разнос быў учынены яшчэ па веснавой нагодзе – дэфіцыту бульбы. Падчас візіту на Магілёўшчыну кіраўнік краіны паглядзеў палі, пакаштаваў прадукты і ўжо загадзя прызначыў вінаватых на выпадак, калі крызіс з агароднінай паўтарыцца. А ён паўтарыцца? Глядзім наступны сюжет. Как вы видите, сейчас мы не ошиблись, что картошку посеяли? Нет. Лукашенко ўзяўся правяраць бульбу. У кіраўскім раёне Магілёўшчыны ён наведаў вядомую з савецкіх часоў гаспадарку світанак. Зазірнуў у сховішчы, пагаварыў на камеру з кіраўнікамі ды чыноўнікамі, правёў нараду пра бульбаводства. Гэта хождение по полях, гэтыя самыя нарады і ўсё астатняе, гэта ўсё не мае ўплыву на сапраўдны ўражай бульбы. Гэта ўсё трэба было рабіць дзесьці у сакавіку, у красавіку, а зараз гэта такія рытуальныя такія хождения, якія для мяне нагадваюць, ведаеце, такія, калі з іконамі нехта ходзіць па полях, каб дасць дождж. Тэма бульбы сёлета надзвычай актуальная. На адсутнасць або кепскую якасць гэтага караняплоду ў крамах беларусы ў садсетках скардзіліся з зімы. Тады Лукашенко заяўляў, што бульбу прадалі ў Расею, але гэта зняпраўджваў расейскі бок. Міністэрства гандлю вінаваціла пастаўнікоў, а Міністэрства сельскай гаспадаркі казала пра павелічэнне попыту. Цяпер тлумачэнне іншае. Оказывается, там дело не в картофеле было, а в чьих-то головах, которые сегодня в тюрьме сидят. І, канешне, прычынай усяго гэтага было дзяржаўнае рэгуляванне коштаў. Ні ў якім разе ніякія фермеры не прадалі гэтую бульбу ў Расію. Гэта была такая дзяржаўная хлусня, а тое, што адбылося сапраўды, гэта фермеры і дзяржаўныя, нават дзяржаўныя гаспадаркі скарацілі пасеўныя плошчы пад бульбу, таму што што гэта была работа ў страты. І таму адбыўся не ўражай, таму адбыўся дэфіцыт бульбы. Урад Турчына ўвесну адмяніў дзяржаўнае рэгуляванне коштаў. Знялі таксама забарону на імпарт сельскагаспадарчай прадукцыі з так званых недружалюбных краінаў. Павялічылі плошчы пад бульбу ды гародніну. Падчас сённяшняй нарады Лукашенко паабяцаў, цытата, «сумныя наступствы» кіраўнікам гандлёвых сетак за адсутнасць якаснай даступнай бульбы. Акадэміі навук загадаў вывесці ўстойлівыя да хваробаў гатункі, а лішкі ўраджаю параіў перапрацаваць у сухія харчы, чыпсы, крахмал, пюрэ. Але ці дастаткова зробленых захадаў, каб бульбы хапіла да наступнага ўраджаю? По-настоящему классика. Ты произвел, сохранил, привез торговлю, торговля у тебя взяла, продает. Пока у нас так не везде получается. Немножко еще надо подключать торговлю за сохранность. Менавіта захоўванне ўраджаю – адна з вялікіх праблемаў нашай сельскай гаспадаркі. В Беларуси я видел только одно нормальное картофелехранилище. Крестьянско-фермерское хозяйство Сула, в котором, действительно, есть хранилище по западным образцам сделано, и которые могут сохранить картофель от уборки до нового урожая. В колхозах такого нету. Первое, что самое главное, это надо инвестировать много денег туда. Сярод іншых праблемаў, што моцна перашкаджаюць галіне развівацца, адсутнасць уласнасці на зямлю ды каманднае кіраванне гаспадаркамі. І, як бы не адпрэчвалі ўлады, уплываюць таксама заходнія санкцыі, кажа эксперт. Лучшие сорта, которые могут храниться нормально, могут давать хороший урожай, устойчивый к болезням, это все импортное. До 2020 года у нас импорт картофеля, был очень большой импорт картофеля. А что сюда входило? Сюда в первую очередь входили семена картофеля. Это суперэлиту, которую мы там потом выращивали. Што ж да пытання, ці хопіць бульбы сёлета, зразумець гэта можна будзе не раней за лістапад, калі збяруць увесь ураджай, кажуць адмыслоўцы. Паводле чыноўнікаў, у краіне бульбу вырошчваюць 268 гаспадарак. Ірына Дарафійчук, Белсат.
Пасля рэзанансу ў грамадстве адносна ідэі Лукашэнкі пра 150 тысяч пакістанцаў дзяржаўная прапаганда спачатку пераконвала, якая карысць ад мігрантаў і што іх будуць жорстка кантраляваць, а пасля забылася на гэтую тэму. Мігрантаў перадумалі прывозіць. Пасля візіту міністра Кубракова ў Пакістан выглядае на тое, што не перадумалі. Мігранты прыбудуць, але зробяць гэта ціха. У тэме разбіраўся Антон Бяздольны. Міністр унутраных спраў Іван Кубракоў працягвае візіт у Пакістан. Сёння ён сустрэўся з прэм'ер-міністрам краіны Шахбазам Шарыфам. Напярэдадні беларускі міністр спаткаўся з мясцовым калегам, з якім фармальна абмеркаваў супрацу і барацьбу з наркотыкамі. Але, як піша прэс-служба пакістанскага міністра ўнутраных спраў, закранулі і тэму мігрантаў у Беларусі. Мы прыкладзем усе намаганні, каб пасля уважлівага правярання найлепшыя кадры былі скіраваныя ў Беларусь. Адметна, што прэс-служба Кубракова працоўных мігрантаў у сваіх публікацыях не згадала. Пры гэтым паведаміла пра сустрэчу з міністрам у справах пакістанцаў за мяжою. Тэму размовы ўказалі без канкрэтыкі, перспектывы развіцця двухбаковых адносінаў. У Пакістане праблемы эканамічныя і высокі ўзровень беспрацоўя. Таму ім хочацца распіхаць вось гэтых людзей, хай яны працуюць у іншых месцах і прывозяць да хаты валюту. Дарэчы, за гэта пакістанскі ўрад вельмі моцна крытыкуецца на радзіме. Таксама падчас візіту беларускага міністра бакі падпісалі пратакол аб рэалізацыі дамовы аб экстрадыцыі, а Кубракоў наведаў нацыянальнае кіраўніцтва базы звестак, якое адказвае за ідэнтыфікацыю грамадзянаў Пакістану. Там беларускім сілавікам паказалі ўзоры пакістанскіх біяметрычных дакументаў. То есть им нужны какие-то верифицированные данные тех граждан, которые будут прибывать. Им нужны какие-то, скажем так, более глубокие данные, нежели чем те, которые указываются в различного рода анкетах при открытии там визы и во время приезда. Поэтому этот визит мог быть связан в том числе и с этим. Упершыню пра пакістанскіх мігрантаў згадаў Лукашенка ў красавіку падчас сустрэчы з прэм'ер-міністрам Пакістану. Гаворка ішла пра 100-150 тысячаў работнікаў з гэтай краіны. Навіна выклікала незадаволенасць беларусаў. Прапаганда спачатку актыўна супакойвала насельніцтва, цяпер жа дзяржаўныя СМІ гэтую тэму ігнаруюць. Беларусь і ў першую чаргу лукашысцкі рэжым, ён абсалютна не гатовы да прыняцця такой колькасці мігрантаў, а тым больш мігрантаў з іншай культурай, з іншай рэлігіяй. Адметна, што ў тык-току можна знайсці дзесяткі ролікаў з рэкламай працоўных і студэнцкіх візаў у Беларусі. У каментарах дастаткова пытанняў пра кошты і умовы, аднак пакуль інфармацыя аб прыездзе якой-небудзь значнай колькасці пакістанцаў у нашу краіну не было. Антон Бяздольны, Белсат. Тым часам урад Лукашэнкі пакінуў у сіле гандлёвыя абмежаванні ў дачыненні Літвы. Згодна з пастановай Савета міністраў, забарона на ўвоз шэрагу літоўскіх тавараў для рэалізацыі падоўжаная да красавіка наступнага года. Дакумент афіцыйна апублікаваны на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале і ўжо набыў моц. Пад эмбарга застаюцца алкагольныя і безалкагольныя напоі, аўтазапчасткі, апоны, адзенне сэконд-хенд ды іншыя тавары. Забарона не распаўсюджваецца на асабістыя пакупкі і транзітны груз. Улады Беларусі тлумачаць такое рашэнне, цытата, неабходнасцю абароны нацыянальных інтарэсаў і адказам на недружалюбныя дзеянні Літвы, канец цытаты. Харчовае эмбарга афіцыйны Менск увёў яшчэ ў 2022 годзе ў адказ на заходнія санкцыі. Сёння журналісту Дмітрыю Завадскаму магло б споўніцца 53 гады. Ён не быў палітыкам ці бізнесоўцам, але ягоная трагічная гісторыя падобная да лёсу Юрыя Захаранкі, Віктара Ганчара і Анатоля Красоўскага. Усе яны зніклі напрыканцы 90-х, у пачатку нулявых, і з таго часу няма адказу на пытанне, што сталася з гэтымі асобамі. Завадскі працаваў на дзяржаўным тэлебачанні, уваходзіў у аператарскі пул Лукашэнкі, але пасля пачаў займацца незалежнай журналістыкай. Ён здымаў рэпартажы пра сітуацыю на мяжы і разам з Паўлом Шараметаў стварыў фільм «Чачэнскі дзённік». У 2002 годзе прайшоў суд у справе аб знікненні Завадскага, але ніводзін з 4 абвінавачаных, сярод якіх афіцэры спецпадраздзялення МУС «Алмаз», віны не прызнаў. У 2023 годзе Дмітрыя Завадскага афіцыйна прызналі памерлым, аднак ягонае цела дагэтуль не знойдзена. Цюкі з саломаю, аказваецца, могуць прыдацца не толькі да дажынак. Беларускія аграрыі свае крэатыўныя саламяныя інсталяцыі прысвячаюць 80-годдзю перамогі. У ранейшыя гады крэатыўнасці на гэтую тэму заўважана не было. Цяпер жа на яе звяртае ўвагу тэлеграм-канал Беларусі з Амкадам. Давайце паглядзім разам, што выйшла, без каментара.